Кацярына Хадасевіч-Лесавая. Лето на зачараваным балоце. Андрэй і Юля звычайныя сталічныя падлеткі, якія вельмі чакаюць лета, каб цікава правесці канікулы. Дзіўна, аднак, па іх меркаванні, найлепшае месца – глухая палеская вёска, дзе жывуць іх бабуля і дзядуля. Вядома, наведаць іх радасна, але не толькі гэта вабіць дзяцей. Яны імкнуцца на зачараванае балота, якое мае дзівосную таямніцу. Андрэй і Юля апынуцца ў віры містычных падзей, звязаных з жыхарамі загадкавай мясціны – багнікам, кікімарай, цмокам, ведзьмай. Ад такой кампаніі можна чакаць чаго заўгодна. Ды таго, што там закруцілася, прадказаць не мог ніхто.